Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добры вечар, дарагія сябры, і з новым цудоўным годам вас! Добры вечар, феечка. О, а для каго вы падарунак вяжаце? Для Бусліка. Ты яго не бачыў? Бачыў. Ён у гурбе снегу схаваўся. Як у гурбе? Топа, ты не жартуеш? Ну, а навошта мне жартаваць? Мы разам з ім даўно на вуліцу выходзілі. Ой, Топа, ты хочаш сказаць, што наш маленькі Буслік да гэтай пары на вуліцы гуляе? Вядома. Я яго клікаў з сабой, а ён кажа, што яшчэ пагуляе. Паглядзіце ў акно. О, бачыце яго? Не бачу. Топа, хуценька збірайся, мы пойдзем нашага Бусліка шукаць. Вось яшчэ. На вуліцы цёмна і вецер моцны. Мы лепш дома пасядзім, а Буслік сам прыйдзе. Топа, твой сябар мерзне, а ты не хочаш яго шукаць? А ён сам вінаваты, таму што мяне не паслухаў і са мной дадому не пайшоў. Так, менш размоў, мы ідзем нашага Бусліка шукаць. Ну добра, пойдзем зараз гэтага неслуха Бусліка шукаць. Так. Ой. Буслік! Буслік! Як ты? Што з табой? Буслік, ты што, размаўляць развучыўся, а? Ай, ай-яй-яй-яй-яй! Ой-ой-ой-ой-ой! А з табой што, Топа? Буслік пераўтварыўся ў ледзяшку. Такі халодны! Ой-ой-ой, грэйся, маленькі. Буслік, а ты чаго так доўга на вуліцы быў? Мы ўжо пачалі хвалявацца. Баліць? Феечка, дайце яму выпіць чаго-небудзь гарачага. Ой, будзь здаровы. Вельмі гарачая, Топачка, піць зараз нельга. Лепш піць цёпленькую гарбату. Буслік, няўжо табе не было холадна на вуліцы? Было, але мы з Марозам у гульню пачалі гуляць. У якую? Чаму мяне не паклікалі? Ой. Снег так прыгожа на сонейку блішчаў, а Мароз холаду дадаваў, і снег гучна пачынаў рыпець. А ты скакаў з адной гурбы ў другую. Так і было. Я хацеў спыніцца, але тады Мароз пачынаў шчыпаць мае шчочкі і дзюбку. А чаму ты не сказаў хопіць і дадому не пабег? Бо калі я пачынаў скакаць, тады мне ўжо цяплей станавілася. Буслік, хіба ты не ведаеш, што з Марозам трэба гуляць вельмі асцярожна? О, я не мог спыніцца, таму што было весела. Мароз, ён такі, вельмі хітры. Ён не адразу носікі і шчочкі дзяцей у ледзяшы ператварае. А на што ён так робіць? Бо ён уладар зімы. Ён вельмі любіць, калі ўсе дрыжаць і мерзнуць. Навошта? І добрым ён не бывае. Бывае. Ён нам дазваляе і на санках пакатацца, і снежныя вежы пабудаваць, і снежкамі пакідацца. А вельмі марозіць ён тых, хто на час забываецца. Вось калі дарослыя сказалі пагуляць адну гадзінку, трэба своечасова дадому вяртацца. Так, а калі затрымаешся на вуліцы, і ў лядзяш можна пераўтварыцца. Прыкладна так. Ну што, Буслік, шчочкі і дзюба не баляць? Трошкі, быццам нехта ушчыкнуў. Ну што ж, прыйдзецца некаторы час у пакоі пасядзець, а пра гульні на вуліцы забыцца. Так, з Марозам не жартуюць. Ты, Буслік, не вешай сваю дзюбку. Будзеш перад акенцам сядзець, а мы для цябе снегавічка злепім. Ці нават самую вялікую вежу. Але мне ўсё роўна сумна будзе. А хочаш, мы з табой за сняжынкамі паназіраем і вызначым самую прыгожую. Толькі мы, феечка, разам з вамі дома будзем. Адзін я не хачу заставацца. Буслік, зімой дома столькі цікавага. О, можна гірлянду ўключыць, ды сапраўдную дыскатэку наладзіць. А калі твоя дзюбка і шчочкі паправяцца, мы абавязкова на вуліцу выйдзем. Толькі ўхутаем цябе з ног да галавы. Будзем гуляць у цёплай шапачцы і ў самым цёплым шаліку. І ў самых утульных рукавічках. І ні ў якім разе нельга іх знімаць. Так. Буслік, ты ўсё запомніў? Ой, цяпер усё. З марозам сябраваць вельмі добра. А? Будзь здаровы. Але ўсё трэба рабіць па правілах. А зараз па ўсіх правілах калыханкі трэба глядзець Мультфільм! Ну а зараз, мае маленькія, час чысціць зубкі, мыць тварыкі І глядзець самыя цікавыя сны. Чароўныя і цёплыя. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак.